Евангелие паводле Мацвея. Пётр падышоў да Езуса і сказаў яму: «Пане, калі мой брат зграшыць супраць мяне, колькі разоў я павінен прабачыць яму? Ці аж 7 разоў?» Езус адказаў яму: «Не кажу табе, што аж 7 разоў, але ажно 77 разоў. Таму валадарства нябеснае падобнае да караля, які захацеў разлічыцца са сваімі слугамі. Калі ён пачаў разлічвацца, прывялі да яго аднаго, які вінен быў яму 10 000 талантаў. Паколькі той не меў чым заплаціць, то гаспадар загадаў прадаць яго жонку і дзяцей і ўсё, што ён меў, і заплаціць. Тады, упаўшы, слуга кланяўся перад ім і казаў: «Будзь великадушны да мяне, і ўсё табе аддам». Гаспадар, злітаваўшыся над гэтым слугой, адпусціў яго і дараваў яму доўг. А калі гэты слуга выйшаў, знайшоў аднаго з сабратоў сваіх, які вінен быў яму 100 дынараў, і, схапіўшы яго, душыў, кажучы: «Аддай мне, што вінен». Тады сабрат яго упаў да ног ягоных і прасіў яго, кажучы: «Будь великадушны да мяне і аддам табе». Аднак той не захацеў, але пайшоў і пасадзіў яго ў вязніцу, пакуль не аддасць доўгу. Ягоныя сабраты, убачыўшы, што здарылася, засмуціліся вельмі і, прыйшоўшы, расказалі гаспадару свайму ўсё, што сталася. Тады гаспадар паклікаў яго і сказаў: «Нягодны слуга, увесь твой доўг я дараваў табе, таму што ты папрасіў мяне, ці ж не належала і табе змілавацца над сабратам тваім, як і я змілаваўся над табою». І, разгневаўшыся, гаспадар ягоны аддаў яго катам, пакуль не верне яму ўсяго доўгу. Так і Айцец мой нябесны зробіць вам, калі кожны з вас ад сэрца не даруе брату свайму.